І Андрій Стрижак, волонтер і правозахисник, виходить з нами у прямий ефір. Пане Андрію, чи ви з нами? Що з України разом? Не бачимо вас поки що, але вже бачимо. Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що ви долучаєтеся. Продовжують долітати у нас звістки про те, що окупанти хапають українців, зокрема в Херсоні. Є інформація про те, що намагаються їх вивозити, це в Маріуполі, здається, вивозити на територію Російської Федерації, роздають їм там паспорти якісь чи папірці, незрозуміло що. Як фіксувати всі ці злочини, як потім цими злочинами Україна може оперувати в міжнародних судах? Є як мінімум дві структури, які зараз працюють на території України. Перша – це сусвітньо відомий Белінгкет, який зараз запустив спеціальну програму, в якій можна фіксувати воєнні злочини, які були здійснені у відносинах мирних людей. Ну і друге – це мої колеги, які працюють увесь час в Україні, ще з часів війни на Донбасі, це організація «Нишпорки». Яны супрацоўнічаюць з міжнародным крымінальным судом і фіксуюць таксама гэтыя факты гвалтоўнага вывезення людзей на тэрыторыю Росіі. Асобна хацелася б яшчэ таксама сказаць пра тыя рэчы, якія, можа быць, не надта вядомыя украінскім гледачам. Ёсць зараз такая тэндэнцыя, што украінцы таксама выязджаюць альбо самі, альбо пад прымусам на тэрыторыю Беларусі. І нам вядомыя факты пра тое, што даволі вялікія групы украінскіх грамадзян зараз знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, і гэта дастаткова вялікая праблема, бо людзі беглі ад вайны з палескага і сіверскага напрямку, і у іх проста шмат у каго няма дакументаў. І як гэта будзе далей выглядаць, складана сказаць, бо улічваючы тое, што беларуская амбасада у поўным складзе выехала з Украіны, то не выключана, што падобная гісторыя можа адбыцца і з украінскай амбасадай на тэрыторыі Беларусі. Але спадзяемся, што ўсё-такі дыпламаты будуць далей працаваць і аказваць дапамогу украінцам у Беларусі. Якщо вже заговорили за Білорусь, то, приміром, радник нашого голови міністра внутрішніх справ, він говорить про те, що у 60% оцінюють зараз ймовірність прямої участі Білорусі у війні Росії проти України. Що вам відомо про це? Наскільки там білоруси налаштовані станом на зараз, на 25-й день війни, підключитися до Федерації і заходити на територію нашої держави? Виглядає таким чином, що фактично Білорусь як удільниця війни ад самого першого дня, і бомбардировки, і ракетні удари з нашої території, на жаль, наносяться по українських городах. Але коли казати про наземну операцію, то є шмат різних признаків, прикметів того, що вона може початися в ближайший час. Гэта концентрація войскаў со спеціальною маркіровкою. Коли росіяни свою техніку маркірують як В і З збольшого, то на білоруській техніці зараз почали зауважати червоний простокутник на машинах. І так само були зауважені на білоруських військовців червоні стужки на одягні військовим. Гэта концентрація військ відбувається в напрямку Гомельщина і Берестейщина, што ўсё-таки ахопіць у Лукашенка некага разумення, што гэта яго апошні крок увогуле, які ён можа зрабіць у гэтым жыцці, гэта ўвязацца ў вайну ва ўкраіне. Бо такія рэчы яны не забываюцца потым пакаленнямі. І Беларусь ужо, у прынцыпе, замазалася ў гэтую агрэсію, але ёсць яшчэ нейкі шанец застацца хаця б чыстымі на операції. Самі білоруси, от як вони оцінюють своє бажання брати участь у цій війні? Ви ж спілкуєтесь з кимось конкретною, можливо, це не військові, а взагалі от просто люди, які живуть в цій країні. Калі казаць пра тое, навошта ваяваць, то ніхто не можа даць адказ. Я думаю, што нават у Расіі не надта шмат хто разумее, навошта было ўвязвацца ў гэтую вайну з Украінай. У Беларусі так і больш, таму што там увогуле няма ніякіх інтарэсаў беларускіх у гэтай вайне. Немагчыма тут неяк абаснаваць гэта для простога чалавека альбо нават для вайскоўца. Таму я ацэньваю стан маральна-псіхалагічны войскаў як вельмі нізкі. І нават калі будзе прынятае рашэнне пра наземную операцию, то я таксама прадказваю, што будзе вялікая колькасць дэзерцірства, бо мы як
дабрачынны фонд Байсол атрымліваем вельмі шмат заявак на тое, каб выехаць з краіны і не патрапіць пад абавязковую вайсковую мабілізацыю. Так што самі беларусы ваяваць не хочуць, і я думаю, што ў войску тое ж самае. Так што гэта не прынясе Расіі нейкага супер дадатковай перавагі, і наўрад ці гэта будуць нейкія супер войскі, якія там могуць нешта змяніць у гэтай вайне. А самі білоруси можуть чинити спротив можливій участі їхніх військ у цій війні? Знаєте, виходити на вулиці, влаштовувати мітинги, протести? Ну, уявіть собі ситуацію, яка зараз у окупованому Кримі. Ці магчыма там робити ніякі мітинги, ці магчыма там виходить хоч некому на протести. Приблизно то саме зараз у Білорусі. У нас двойна окупація. По-перше, диктатура Лукашенки, по-друге, гэта расійські войски. Тому білоруси змагаються іншим чином. Зараз достатково шмат проводиться диверсій на чыгунцы, яка приводить до того, что значно повольней войски расійскія перасоўваюцца, значна павольней падвозяць боеприпасы. А кожная ракета, кожны снаряд, які не давезены ў час, гэта снаряд, які не ўпаў на дамы мірных украінцаў. Таму беларусы робяць тое, што яны робяць лепш за ўсё. Гэта партызанка. І вось менавіта такія партызанскія акцыі, якія скіраваныя на нарушэнне перавозак, яны, гэта наша фішка, і гэта тое, што зараз робіцца. Плюс моніторинг вайсковай актыўнасці. Ёсць тэлеграм-канал «Беларускі гаюн», на якім беларусы выкладаюць усю інфармацыю про взлеты самолетов, про перасоўванне войскаў. І я думаю, што гэта інфармацыя таксама вельмі карысная для українців, каб разумець, што адбуваецца. Дійсно корисна і навздогін. Я ще нагадаю, що між Україною та Білоруссю більше немає залізничного сполучення. Цьому посприяли білоруські залізничники. Вчорашня новина, пане Андрію, мабуть, ви її теж знаєте. Можливо, вам відомі якісь деталі? Ні, деталяў мне невядома, але я ведаю, што на чыгунцы працуе шмат патрыётаў, якія разумеюць, што і ў інтарэсах Беларусі не ўступаць вайну з Украінай і захоўваць добрасуседскія адносіны. Вось, акрамя гэтага трэба сказаць, што беларускія добраахвотнікі таксама ваююць на баку украінскага войска, і шмат розных арганізацый збіраюць дапамогу зараз, тым ліку і вайсковую дапамогу. Мы, напрыклад, як фонд салідарнасці Байсол адпраўляем хуткія дапамогі, гэта машыны, кареты хуткай скорай помощи, плюс пікапы, джипы, якія пасільваюць магчымасці украінскага войска і украінскіх добраахвотнікаў. Так што мы цалкам усе адэкватныя беларусы на баку Украіны і працуем разам на нашу агульную перамогу. І за це ми вам дуже вдячні. З нами Андрій Стрижак був на зв'язку, волонтер і правозахисник. Дякую, що доносите свою позицію до українців. Нам це